Обставины не перашкаджаюць. Мы збіраемся ў студыі Радыё Марыя, каб разам разважаць над кананічным правам, паглыбляцца ў гэтую важную рэчаіснасць, якая фактычна фарміруе нашу святую царкву, наш касцёл. Сёння мы з ксяндзом-канонікам Дмітрыем Пухальскім, нашым канцлерам нашай мінска-маргілёўскай архідыяцэзіі, будзем разважаць наконт кардыналаў. Мы даведаемся пра тое, што гэта такое, якія яны ёсць, шэрыя, не шэрыя. І, спадзяюся, вы, паважаныя слухачы, даведаецеся шмат карыснага. Ксёндз Дмітрый. Пахвалены Езус Христос, яшчэ раз шчыра ўсіх вітаю на нашай чарговай перадачы. Сапраўды, як Ігар сказаў, сёння тэмай нашай перадачы з'яўляецца кардыналы святога рымскага касцёла. Гэта чарговы, скажем, артыкул у гэтай другой кнізе, дзе мы цяпер знаходзімся. Вось трэцяй частцы другой кнігі «Іерархічная структура касцёла». Та, нагадаем, мы прагаварылі пра рымскага пантыфіка, пра калегію біскупаў, пра сінод біскупаў таксама. Мы цяпер далей трошкі ідзем і кажам пра кардыналаў святога рымскага касцёла. Вось, наогул, слова кардынал, напэўна, слово кардиналис, лацінскае слово, так, галоўны, кардынальны, то есть такое, да? І, напэўна, у многіх вернікаў таксама кардынал то ўжо нехта вельмі важны, нехта ўжо вельмі вялікі, нехта ўжо вельмі велічны. Ведам, у нас у Беларусі быў кардынал святой памяці Казімір Свён, так вось, на сённяшні дзень кардыналаў няма. Вось гэта нейкая сапраўды вельмі такая асобая група, група святароў, біскупаў. Вось. Але ў чым яе задача? Навошта яна патрэбна ў касцёле? Сапраўды. Сапраўды, да? І вось канон 349 на эту тэму гаворыць наступная рэч. Кардыналы святога рымскага касцёла складаюць асобую калегію, якая мае кампетэнцыю клапаціцца аб выбары рымскага пантыфіка па нормах права. Так? Кардыналы, акрамя гэтага, дапамагаюць рымскаму пантыфіку або дзейнічаючы калегіяльна, калі яны склікаюцца разам для абмеркавання важных пытанняў, або паасобку, займаючы розныя пасады і гэтым самым дапамагаючы рымскаму пантыфіку, асабліва ў яго штодзённым клопаце аб усім касцёле. Да, то есть, іншымі словамі, як бы права выдзяляе першае і галоўнае заданне кардыналаў – гэта выбар наступніка святога Петра. Ёсць у касцёле спецыяльная апостольская канстытуцыя, універсіт цяпер абавязывае, это канстытуцыя святога Яна Паўла II, універсіт Домініцы Грегіс з 1996 года, вось, якая апісвае, якім чынам функцыянуе касцёл, калі апостольскі пасад з'яўляецца вакантным. То есть по ситуации, альбо калі папа памірае, альбо калі папа адракаецца ад свайго пасаду, як это было у сітуацыі з Бенедыктам XVI у 2013 годзе. Я падумаю, што ўсе гэта памятаюць. Бо сапраўды гэты перыяд у жыцці касцёла вельмі асаблівы. Тады як бы няма галавы, вось, касцёла, але тым не менш, асноўнае заданне стаіць перад кардыналамі выбраць новага пантыфіка. Да, і тады яны збіраюцца, ёсць там цэлая працэдура. Зараз на Ватыканскім радыё, хто можа слухае, менавіта на гэту тэму мы разважаем кожны чацвер, менавіта разважаючы на гэтай апостольскай канстытуцыі універсіту Домініцы Грегіс. Да, то есть, якім чынам павінны адбывацца выбары рымскага пантыфіка. Я, канешне, спадзяюся, Марыя на нас не пакрыўдзіцца, але ці можна троху прарэкламаваць гэтую перадачу на Ватыканскім радыё? Ужо, скажем так, 6-й год, кожны чацвер, цяпер раз у 2 тыдні, на жаль, бо не маю часу. Вось, выходзіць перадача, таксама разглядаю розныя пытанні, звязаныя з кананічным правам, толькі не ў форме такога дыялога, я просто там записываю перадачы, бо вось і дасылаю ў студыю. Добра, будзем слухаць. Кожны чацвер. Цяпер кожны другі чацвер ужо перадача гэта ідзе ў эфір Ватыканскага радыё. Вось, і бачым, першае асноўнае заданне кардыналаў – гэта выбар новага папы. Пасля скажам аб тым, хто можа стаць кардыналам, гэтак далей, але пакуль аб іх заданні. Да? Акрамя гэтага, кардыналы дапамагаюць рымскаму пантыфіку або дзейнічаючы калегіяльна, да? Калі склікаюцца разам для абмеркавання важных пытанняў, або паасобку, займаючы розныя пасады. Да, то есть мы уже некалі ўспаміналі ў нашай перадачы, што цяпер папа Францішак паклікаў асаблівую такую групу з 8 кардыналаў, не цяпер, а распачынаючы свой пантыфікат, каб з імі радзіцца.
просто радзіцца з кардыналамі па нейкіх пытаннях, ну, часцей за ўсё, скажем так, это фармальна у праве касцёла такой структуры не існуе, але папа можа паклікаць кардыналу, каб параіцца па нейкіх, ну, асноўных пытаннях жыцця касцёла. Мы ведаем, вось ужо некалькі гадоў ідзе рэформа рымскай курыі, можа пытанне кампетэнцыі адной дыкастэры, другой дыкастэры, розныя справы там вырашаюцца. Вось такім чынам кардыналы дзейнічаюць калегіяльна, як бы этой групай, так, дапамагаючы рымскаму пантыфіку, або таксама індывідуальна, так, як перадусім займаючы розныя пасады. Калі кажам пра розныя дыкастэры рымскай курыі, перадусім кангрэгацыі, то кожную кангрэгацыю узначальвае кардынал. Так, ці это кангрэгацыя веравучэння, кангрэгацыя ўсходніх касцёлаў, ці кангрэгацыя па справах, напрыклад, біскупаў, кангрэгацыя па справах духавенства, гэтак далей, гэтак далей. Кожную з кангрэгацый узначальвае кардынал, вось які мае, ну, у многіх выпадках таксама асаблівыя паўнамоцтвы ад папы. А мы некалі казалі, што, напрыклад, кардынал, прэфект кангрэгацыі па справах духавенства мае такое паўнамоцтва ад папы удзяляць дыспенсу ад цэлібату дыяканам. Прэзбітарам не, бо па праву там святы Отец павінен рабіць, вось, ну, але ён сваё права можа некаму дэлегаваць. І вось у выпадку дыяканаў менавіта кардынал, да, кардынал, прэфект кангрэгацыі па справах духавенства, ён можа удзяляць ту дыспенсу. Канешне, калі будуць захаваныя ўсе астатнія вымаганні права. Колькі цяпер мы маем дыкастэрый? Пытанне цяжкае, скажу адразу. Чаму? Таму што рэформа рымскай курыі, яна ў тракце пастаяннай. Зусім недавно, адносна недавно з'явілася новы орган, які так і называецца дыкастэрых, там па справах свецкіх, сямей, гэтых далей, пастаянна трошкі мяняецца. Звычайна кангрэгацыі, колькасць кангрэгацый астаецца такая сама. Мне здаецца, калі памыляюся, 9. Вось, хаця, паўтару, еще не было часу падрыхтаваць, праверыць гэта хацеў, але трошкі заняты быў сёння цэлы дзень. Вось, і это асноўныя кангрэгацыі. Ёсць яшчэ, акрамя кангрэгацыі, папскія рады, так, і так далей. Там ужо не абавязкова іх узначаюць кардыналы. Звычай, часцей за ўсё ці камісіі, ці папскія рады узначаюць арцыбіскупы. Вось, але гэта асноўныя дыкастэры, скажем, асноўныя аддзелы рымскай курыі, так гаворачы мовай свецкай, узначаюць кардыналы, і такім чынам дапамагаючы святому айцу, дапамагаючы рымскаму пантыфіку у кіраванні касцёлам, у штодзённым жыцці касцёла. Вось у гэтым варта памятаць. Што кажу зноў-такі з хвілінай, калі апостальскі пасад становіцца вакантнай, функцыя кардыналу мяняецца, ну, каб не было тавталогіі, кардынальна. Так? Функцыя кардыналу мяняецца кардынальна. То есть яны павінны у гэты час перастаюць дзейнічаць. Усе кангрэгацыі перастаюць дзейнічаць, усе паўнамоцтвы, якія былі, і кардыналы маюць, ну, заданнем чуваць над касцёлам вось у гэты час. Понятно, што касцёл не разваліцца. Пан Ёзеф паабяцаў, што брам пекельны яго не перамогуць. Але тым не менш, да, то есть яны павінны чуваць, рабіць толькі вельмі такія, ну, незначныя справы, якія, ну, патрабуюць звычайна жыццё касцёла, справы пільныя. Вось, і як бы пераключаецца на галоўнае заданне выбар новага пантыфіка. Да? Вось гэта наогул, чым кардыналы займаюцца. Да? Далей. Калегія кардыналаў раздзяляюцца на 3 ступені. Ёсць кардыналы-біскупы, кардыналы-прэзбітары і кардыналы-дыяканы. О, як. Это вельмі цікава, бо большасць людзей ведаюць менавіта кардыналаў-біскупаў, канешне. Не, скажу так, што большасць ведае кардынал-прэзбітараў, бо кардыналаў-біскупаў толькі 6. Сапраўды? Так. Вось. Тут не залежыць, тут гаворка не дзе. Тут гэта не пра ступень сакраменту пасвячэння. Абсалютна не пра ступень. Гэта як вайсковае званне. Ось, я тут хацеў, як генерал, да, то ёсць там лейтенант, майор, палкоўнік, так, і таксама генерал-лейтенант, генерал-майор, генерал-палкоўнік. Вось, але гэта не, скажем так, не адпавядае той. Ну так, бо генерал-лейтенант вышэйшы за генерала-майора. Хаця звычайны майор вышэйшы за звычайнага лейтенанта. Тут трошкі не так, вось, бо тут все-таки кардынал-біскуп вышэйшы за кардынала-дыякана. Ну ясна. Але тым не менш, вось структура вельмі падобная. То есть самі кардыналы дзеляцца на гэтыя 3 ступені: кардынал-біскуп, кардынал-прэзбітар і кардынал-дыякан. Тады вынікае лагічнае пытанне: ці можа кардыналам стаць чалавек, які не мае поўнага біскупскага пасвячэння? Значыць так, калі святы Отец мянуе кардынала, ён, калі не мае біскупскай сакры, павінен яе прыняць. Вось, хаця папа можа ўдзяліць дыспенсу, то есть это не абавязкова. Калі нехта скажа: я не хачу,
Ну, як па нейкіх прычынах адмаўляецца ад прыняцця біскупскага пасвячэння, можа гэта зрабіць. Дэ юра не, але дэ-факта найчасцей кардынал-біскуп. Так. Вось, ну, было, напрыклад, зусім недавно у Польшчы памёр кардынал Станіслаў Нагі, вось які сарцанін, якому кардынальскую годнасць удзяліў святы отец Ян Павел II, і той адмовіўся ад прыняцця біскупскага пасвячэння. О, значыць, ужо былі выпадкі. Не, выпадкі былі, так. Ёсць такія, можа, іх немнога сапраўды, вось звычайна ўсё ж такі на біскупскую сакру. Ну, звычайна, скажем так, папа прызначае ўжо біскупу кардынала, звычайна. Ну, але за нейкія заслугі, за нейкія, не ведаю, асаблівыя, можа, справы папа можа прызначыць любого, хто мае прэзбітарскае пасвячэнне. Вось, ну і калі прызначае таго, хто не мае біскупскага, ён павінен прыняць біскупскае пасвячэнне, але не абавязкова. Это не так, як у выпадку з рымскім пантыфікам, бо калі мы казалі, калі памятаеце, калі рымскага пантыфіка выбіраюць некага, то есть святара, які не мае біскупскага пасвячэння, ён павінен адразу яго прыняць, яшчэ перад тым, як яго імя абвясціцца ўсяму народу. Да? Адразу ідуць у капліцу, і кардынал-дзекан яго высвячае на біскупа, і пасля ўжо прадстаўляе. Чаму? Таму што ён выконвае функцыю. Улада кіравання, да? Нам, якби, ну, нельга выконваць, бо ўсё такі ўлада Пятра гэта ўлада над усім касцёлам. Конечно. А кардынал гэта, ну, скажем так, можа, гаворачы шведскай мовай, каб было зразумела, гэта, ну, часта ганаровае званне. Да, то есть сам сабе кардынал улады не мае як кардынал. Да, то есть специально, то есть біскупскую уладу мае, так, але кардынальскую спецыяльна такой улады не мае. Ну так, не заўсёды. Напрыклад, наш кардынал Казімір Свёнтак, ён не меў ніякіх асаблівых пасад, наколькі я ведаю, у структуры святога пасада. Так. Вельмі часта кардыналы, ну, цяпер папа Францішак, можа, гэта не зусім до конца прытрымліваецца, але часта, напрыклад, нейкія біскупскія кафедры былі звязаны з кардынальскай пасады. Напрыклад, арцыбіскуп Варшавы, ну, заўсёды, ну, не заўсёды, астатні, па меншай меры, час быў кардыналам. Понятно, што калі нехта станавіўся біскупам варшаўскім, то хутчэй за ўсё стане кардыналам. Тое самае Кракаў, тое самае, веду, Прага, Берлін, Парыж, вось такія традыцыйныя еўрапейскія біскупскія сталіцы, яны, ну, часцей за ўсё былі кардынальскімі. Таму, калі біскупы прызначалі на гэту сталіцу, там год-два, ён яшчэ быў там біскупам, арцыбіскупам, пасля станавіўся кардыналам. Вось, поэтому эта справа такая. Вось. Але вяртаючыся да кардыналу, да? Так, конечно. Тры ступені. Кардынал-біскуп, кардынал-прэзбітар, кардынал-дыякан. Вось. І кожны з гэтых кардыналаў мае, ну, скажем так, свой нейкі тытул. Да, то есть з'яўляецца эта гісторыя даволі цікавая, бо калі яшчэ будзем казаць пра біскупаў, ну, але цяпер, напэўна, варта ўспомніць, біскупы бываюць дэцызіяльныя, бо біскупы тытулярныя. Так. Так, напрыклад, дэцызіяльны біскуп, у нас у Беларусі 4 біскупы дэцызіяльных, так, Мінска-Магілёўскі, біскуп Віцебскі, біскуп Пінскі, біскуп Гродзенскі. Так, яны маюць сваім, як бы, тытулам ту дыяцэзію, у якой яны пастаўлены служыць біскупамі. Так? Ось, але акрамя гэта у нас, ведам, ёсць біскупы дапаможныя. Так. Так? І кожны з дапаможных біскупаў, таксама як і апостальскі нунцый, да? Таксама з'яўляецца біскупам тытулярным. Што это такое? Так, гэта вельмі цікава. Так. То есть ён як тытул, ён фармальна такой дыяцэзіі матэрыяльна не мае. То есть ён не кіруе, скажем, ніякай дыяцэзіі так чыста, ось кіруе як біскуп, да? Толькі у касцёле былі такія розныя у старажытнасці дыяцэзіі, дзе раней яна была дыяцэзія, цяпер яе няма. Гістарычная дыяцэзія. Часцей за ўсё паўночнай Афрыцы, ісламскія краіны. Вось таксама скажу гісторыю, мне здаецца, даволі цікава, адкуль дапаможныя біскупы наогул узяліся, да? Ісламскія краіны, да? То есть там цяпер іх няма, але тытул той дыяцэзіі застаўся. Не, поэтому папа, прызнаючы біскупа, напрыклад, дапаможнага біскупа, ось давайте Яшэўскага. Біскуп Александр Яшэўскі, дыяцэзія Фурнос-Майор у яго тытулярная дыяцэзія. Не ведаеце? У Паўночнай Афрыцы. Паўночнай Афрыцы? Дакладна не ведаю, можа, калі памыляюся, эксцэленцыя перапрашалі. Вось, сапраўды, ну, біскуп Юрый дыяцэзія Шчыльо. То таксама недзе там ужо ў Тунісе ці дзесьці там. Ну, то есть нейкая дыяцэзія, да? То есть фармальна біскупы там улады не маюць цяпер, да? Але яны з'яўляюцца біскупамі і біскупамі тытулярнымі. А можна такое пытанне, оно троху фантастычнае, але тэарэтычна, магчыма, гэта прапісана ў праве. Ну, давайце уявім сабе нейкую унікальную сітуацыю, калі ў выніку нейкага глобальнага катаклізму дыяцэзіі, вось гэтыя тытулярныя, якіх ужо насамрэч няма дэ юра і дэ факта, гэтыя рэгіёны насяляюцца каталікамі раптам.
Тады што? Тады дыяцэзіі ўсё адно няма, пакуль папа не падпісаў нейкія... Конечно, то есть в любым выпадку павінен быць адпаведны папскі дакумент. Я думаю, што нейкі іншы біскуп знойдзецца заўсёды. Бо натуральна, што біскуп тытулярны можа стаць дэцызіяльным. У выпадку, напрыклад, з нашым арцыбіскупам Тадэвушам Кондрушевічам была, пакуль ён не быў арцыбіскупам, менавіта пакуль у Маскве не была заснавана дыяцэзія, так, пакуль не стаў арцыбіскупам, мітрапалітам архідыяцэзіі Маці Божай у Маскве, ён быў тытулярным біскупам. Была адміністратура. Адміністратура – гэта не тая, скажам, адзінка, якую павінен узначальваць біскуп. Яшчэ стаючы біскупам у Беларусі ў 89-м годзе, так, ён быў біскупам для католікаў лацінскай абрады Беларусі. Вось, але дыяцэзіі не было. Так. І ён быў тытулярным біскупам, увага, як святы Аўгустын, Гіпона-Зарыцкім. Цікава. Так. І ўжо ў сітуацыі, калі ў 2002 годзе ў Расіі касцёлы структуры ўзнавіліся, тады ён стаў уже біскупам дыяцэзіяльным. І понятно, што дыяцэзія, вось это Гіпона-Зарыцкая, то есть дыяцэзія святого Аўгустына, скажем, зноў звольнілася. Напэўна, цяпер нейкая зноў назначана. Але сама працэдура рэальнага аднаўлення гістарычнай дыяцэзіі тэхнічна магчымая. Чому ні? Я не магу уявіць такую сітуацыю ў рэальным свеце, канешне. Можа штосьці. Можа хтосьці будзе масава навяртацца ў хрысціянства, хіба што у тых землях. Всякое можа быць. Такое можа быць. Конечно. То есть это няма нічого не можа. Тым больш, што это сітуацыя рэальная, можа быць, чаму не? То сапраўды, калі місіянеры добра папрацуюць, то чаму не? Чаму не? Нават калі ўзяць дыяцэзіі на тэрыторыі былога Савецкага Саюза, калі... дарэчы. Напрыклад, Магілёўская архідыяцэзія. Тут няма нічога немагчыма. Канешне, можа не ў тых памерах, бо цяпер розныя краіны, але тым не менш, чаму не? Але фактычна да аднаўлення Магілёўскай дыяцэзіі біскуп Магілёўскі гэта было тытулярнае званне. Па сутнасці, так. Цікава. Значыць, тытулярныя біскупамі разабраліся, а цяпер з кардыналам. І падобная справа ёсць у кардыналаў. То есть кожнаму кардыналу, толькі тут уже няма кардыналаў, скажем так, кіруючых, кардыналаў дыцэзіяльных, груба кажучы, кожны кардынал мае нейкі тытул. То есть тытул нейкай, і вось тут розніца ёсць. Так. Кардыналы-біскупы заўсёды маюць тытул нейкай дыяцэзіі, там іх вакол Рыма 6 дыяцэзій. Таму іх толькі 6. Так. І кожны з іх мае як тытул гэту дыяцэзію, адну з іх, прычым кардынал-дэкан заўсёды мае дыяцэзію Осці. Каля Рыма такая дыяцэзія ёсць. Ось. Кардыналы-прэзбітары маюць тытул аднаго, аднаго з касцёла ў Рыме. То есть яго тытул, то есть он уже не дыяцэзія, то касцёл. А кардынал-дыяканы нейкую дыяканію ў Рыме. Это уже, кажу, такія тонкасці. Гэта ўжо гістарычныя адсылкі, напэўна, да папскай дзяржавы, як ужо такое не толькі духовное, але і светское. Так. Таму это кажу. Але сам факт, кроме таго, да кардыналу-біскупаў належаць патрыархі ўсходніх касцёлаў, каталіцкіх, конечно. О, як? Так, яны таксама адносяцца да кардыналаў, да кардыналаў-біскупаў. Да кардыналаў-біскупаў? Так. Вы ж сказалі, іх толькі 6? Ну, і плюс патрыархі. Плюс усходнія асобы. Патрыархі ўсходніх касцёлаў, так? Вось. І далей рашэннем тытулам кардынала-дзекана заўсёды з'яўляецца дыяцэзія Осці, вось, і разам з той дыяцэзіяй, дзе ён ужо быў прызначаны раней, то есть заўсёды іх 6, і плюс Осці 7, заўсёды вось кардынал-дзекан калегіі кардыналаў, ён заўсёды мае тытул дыяцэзіі. Рашэннем, здзейсненым на кансісторыі, бо на кансісторыі папа аб'яўляе і адобраным вярхоўным пантыфікам, пры захаванні старшынства ступені і вучэння кардыналы прэзбітарскай ступені могуць перайсці ў іншы тытул, а кардыналы дыяканскай ступені ў іншую дыяканію, вось, або калі бываюць дыяканамі 10 гадоў, таксама ў прэзбітарскую ступень. Гэта ўжо, скажем так, тэхнічныя магчымасці, ці могуць кардыналы, дыяканы стаць кардыналамі прэзбітарскай. Нагадвае мне, даруйце, такое таксама вайсковай асацыі, выслуга гадоў дазваляе, так сказаць. Так, выслуга гадоў дазваляе, вось. Хаця, кажу, кожны з кардынальскіх ступеняў мае свое заданне, скажем, у касцёле. Дыяканія, понятно, як служэнне, таму, напрыклад, кардынал протадыякан заўсёды абвяшчае свету імя новага пантыфіка. Вот ці словы «Карі фрателі сорелі», «Анунціо вобіс гаудіо магнум», «Хабемус папам». Вось это заўсёды абвяшчае кардынал протадыякан, напрыклад. Але, напрыклад, калі трываюць выбары папы,
калі зараз не памятаю лічбы, хіба 3 дні не могуць выбраць папы, то ён робіць перапынак на такую малітву, на рэфлексію, на размовы і на спецыяльную канферэнцыю, якую спачатку чытае кардынал-дыякан. Пасля, калі 3 дні зноў не могуць выбраць, кардынал-прэзбітэр. І калі зноў там 7 галасаванняў пройдзець не змогуць, тады ўжо кардынал-біскуп. То есть у кожнага ёсць свае нейкія, вось як мы казалі, кардынал-біскуп, напрыклад, дзекан кардынальскай калегіі, ён удзяляе сакраменту пасвячэння новаабраному папе, калі той не з'яўляецца біскупам, напрыклад, вось такія рэчы. То есть кожны мае сваю нейкую, і падчас, скажем, канклаву, і падчас ваканту апостальскай сталіцы мае свае нейкія канкрэтныя заданні. Аблачэнне аднолькавае ва ўсіх гэтых катэгорый дыяканаў? Так. Кардыналы, прабачце. Кардыналы, маюць агульны, то есть так, па сутнасці іх, не адрознішча. Кардынал-біскуп, часамі ў літургіі, раней было цяпер, кардыналы-дыяканы закладалі далматыку. Вось, часамі гэта было, цяпер і не бачу, каб так адбывалася. Таго, хто ўводзіцца ў кардынальскую годнасць, свабодна выбірае рымскі пантыфік сярод мужчын, якія маюць па меншай меры прэзбітарскае пасвячэнне. Значыць, дыяканы не могуць быць кардыналамі. Так. І асабліва выдзяляецца вучонасцю, добрымі норавамі, пабожнасцю, разважлівасцю ў вырашэнні справаў. Тыя, хто не з'яўляецца біскупам, павінны прыняць біскупскае пасвячэнне. То, што мы ўжо казалі. То есть, конечно, раней была сітуацыя, вось эта норма, што па меншай меры прэзбітарскае пасвячэнне норма даволі новая. То есть, у новым кодексе права яна ёсць, бо раней некаторыя, далёка не ўсе кардыналы малі прэзбітарскае пасвячэнне. Напрыклад, кардынал Рышелье, ўсім вядома, не быў прэзбітарам. А хоць дыяканам быў ці нікім не быў? Мне здаецца, нікім ён не быў. То есть, напрыклад, неўніка пасля некаторыя мелі, напрыклад, спачатку станавіліся кардыналамі, пасля праз многа гадоў святарамі. Фактычна са старога кананічнага права вынікала, што абсалютна светская асоба магла быць кардыналам, а цяпер ужо не. Так, не, абсалютна. Цяпер кардынал можа, то есть папа свабодна выбірае, але як сярод мужчын, якія маюць па меншай меры прэзбітарскае пасвячэнне. І вось тут там сказана потым павінен прыняць. Так, павінен. Тут ужо трэба ісці ў лацінскую філалогію. Там такое павінен, якое... Такое павінен, што, канешне, павінен, але можа адмовіцца. А як не, то можа адмовіцца. Ясна. Так. Вось, бо то, што мы казалі, па сутнасці можа быць кардыналам, не будучы біскупам, але павінен прыняць, хіба што адмовіцца, тады папа. У кардыналы узводзяць па дэкрэце рымскага пантыфіка, які абвяшчаецца перад калегіяй кардыналаў. Пасля абвяшчэння дэкрэта яны маюць правы і абавязкі, акрэслены ўжо законам. То есть у моманце, тут вельмі важна, бо калі біскупам, мы кажам, становіцца праз сакрамент біскупскага пасвячэння, то есть калі некага папа абвяшчае, што мянуе прэзбітара біскупам там ці дэцызіяльным, ці дапаможным, вось, заўсёды ёсць яшчэ гэты час да прыняцця біскупскага пасвячэння, называецца біскупам-намінатам, па сутнасці. Вось, але яшчэ, скажем, біскупскія дзеянні, біскупскія правы і абавязкі яго ён не можа выконваць, напрыклад. Паняць, што такі біскуп не можа удзяляць сакраменту пасвячэння, бо ён жа сам не біскуп. Хаця ўжо і намінат. З кардыналамі не. То есть, калі імя кардынала ўжо аб'яўлена, то яму ўжо прыслугуюць усе правы і прывілейкі ўсё кардыналу. За часоў кардынала папы Бенедыкта XVI, вучыўся ў семінарыі, быў адзін з польскіх біскупаў, які, таксама, як і наш кардынал, вельмі многа цярпеў, быў у Дахаў, у лагеры, біскуп Ігнацый Еш такі быў у святой памяці ўжо. Вось, і папа Бенедыкт XVI вырашыў яго адзначыць кардынальскай годнасцю. Вось, і гэту, напэўна, біскуп, ўжо ў возрасце ён быў, і толькі прыняў гэту вядомасць, і памёр. Прыгожа. Не дачакаўся. І на яго ўжо пахавалі як кардынала, чаму? Таму што яго імя было аб'яўлена ўжо. Хаця вот это момант уручэння, кажа, кардынальскага берэта ён ужо не дажыў. Не, але па праве ён быў кардыналам. Па праве ўжо быў кардынал. І гэта вельмі сімвалічна, мне падаецца, што ён стаў кардыналам і адразу памёр. Можа, у гэтым ёсць... Пан Бог сваё ўжо зрабіў, понятно, што ты больш церпячы ў нямецкіх лагерах і атрымаць кардынальскую годнасць ад папы немца, таксама сімвалічна. Таксама сімвалічна, это ўжо. Але ёсць яшчэ такая сітуацыя, калі папа можа прызначыць кардынала так званы інпекторы. То есть у сэрцы. То есть сказаць аб тым, што ёсць яшчэ, напрыклад, абвясціць там 10 кардыналаў. Інпектор. У грудной клетцы, значыць. У грудной клетцы, так. Але ёсць яшчэ адзін, імя якога я не называю.
Цікава. Вось як пра гэта права гаворыць. Так. Той, хто уводзіцца ў кардынальскую годнасць, аб прызначэнні якога абвясціў рымскі пантыфік, аднак захаваў інпекторы абвяшчэння яго імя, часова не мае ніякіх абавязкаў і не цешыцца правамі кардыналаў. Аднак пасля абвяшчэння рымскім пантыфікам яго імя на яго складаюцца гэтыя абавязкі, яму прадастаўляюцца тыя правы, прычым права старшынства належыць ад таго дня, калі было абвешчана аб яго прызначэнні інпекторы. А для чаго такая складаная ёсць такія сістэма? сітуацыі, калі, напрыклад, папа не можа абвясціць імя нейкага кардынала. Напрыклад, у краіне тут пераслед касцёла вельмі моцны. Ой, яно як. Напрыклад, зараз не памятаю, здаецца, Бенедыкт XVI, аднаго такого у Кітаі, у нейкіх азіяцкіх краін, дзе сапраўды быў пераслед, вось ён абвясціў там нейкую колькасць кардыналаў, там 10-12, і сказаў, ёсць яшчэ адзін кардынал, імя якога я не называю. А сам кардынал ведае пра гэта? Не, звычайна не. Але для Бога Бог ведае. Так. І поэтому права гаворыць. Але тады, калі ўжо стане магчымасць, што папа зможа яго імя абвясціць, да, то яму ўжо як бы прыслугоўваюць усе правы, абавязкі, якія былі ад таго моманту, калі папа сказаў, што вось гэта будзе кардынал інпекторы. Так тут можа быць адзін нюанс. Ну, які? Калі папа памрэць. Так, і не паспеў весціць, ну тады. А калі кардынал памёр? Ну, а папа яго потым абвесціў? Ну, звычайна, калі ўжо памёр, тады папа абвесіць, напэўна, бо яму ўжо нічого не страшна. Бо часцей за ўсё, кажу, гэта справы пераследу касцёла. Палітычныя такі, ясна. Звычайна, няма перашкоды, каб абвесціць імя кардынала. Але па такіх розных палітычных, дыпламатычных матывах папа можа гэтага не рабіць. Але калі ўжо аб'явіць, так, то есть калі эта справа выйдзе, скажем так, то яму і старшынство лічыцца, бо вельмі важна таксама кардынальскі, там у пэўных момантах старшынство, то есть калі ты стаў кардыналам, да, і старшынство лічыцца ўжо ад таго моманту, калі папа сказаў, што ёсць... Калі папа сказаў, што ён ёсць інпекторы. Так, што ёсць інпекторы, так. Вось, калегію кардыналу узначальвае дзекан, так, калі ён мае перашкоды, яго замяшчае субдзекан. Вось, дзекан і субдзекан не маюць ніякай улады ў адносінах да іншых кардыналаў, вось, але лічацца першымі сярод роўных. Примус інтер парес, як заўсёды. Так, як заўсёды. Вось, понятно. Я кажу, то яны маюць некаторыя спецыяльныя функцыі, напрыклад, там правядзення калегіі кардыналаў, ці там это кардынал-дэкан мае спецыяльныя такія правы, вось, але над іншымі кардыналамі ясна, што ўладу не маюць, бо ўсё ж такі над кожным кардыналам уладу мае такі сам непасрэдна рымскі пантыфік. Так. Далей, калі пасада дзекана становіцца вакантнай, кардыналы, дастойныя тытула прыграднага касцёла, да, то есть біскупы, і толькі яны пад старшынствам субдзекана, калі ён прысутнічае, або найстарэйшага з іх выбіраюць сярод сваіх членаў таго, хто будзе займаць пасаду дзекана калегіі. Ад яго імя яны паведамляюць папу, які з'яўляецца капітанам зацвердзіць выбар. Понятно, што мы казалі, заўсёды дзекан калегіі кардыналу выбіраецца сярод кардыналу біскупаў. Так. Так, з найвышэйшай этой рангі. Вось, яны выбіраюць, але заўсёды рымскі пантыфік павінен зацвердзіць дзекана. Гэта нармальна. Да? Так. Ну, такім самым чынам і такім самым чынам выбіраецца субдзекан. Субдзекан таксама з біскупаў. З біскупаў. Так, з кардынала біскупаў, так. Нашыць 2 з 7. Так, 2 з 7 атрымліваюцца, так. І, значыць, і дзекан, і субдзекан з моманту прыняцця гэтай годнасці набываюць сталае месца жыхарства ў Рыме, калі яны яго не мелі. Ага. Да, то есть права так гаворыць. Дзекан і субдзекан, калі не маюць сталага месца жыхарства ў Рыме, адразу набываюць яго. Вось это такое право ёсць, понятно, што... А хто застаецца на іх кафедрах? Звычайна... Нейкі дапаможны біскуп? Звычайна, скажем так, калі, нават, скажем так, сам рымскі пантыфік, папа, это біскуп Рыма. Так, дарэчы. Сам біскуп Рыма. І ўсяго свету. Ясна, так. Але ясна, што для рымскай дыяцэзіі ёсць генеральны вікарый для рымскай дыяцэзіі, таксама кардынал, які займаецца толькі рымскай дыяцэзіяй, понятно, у папынага справе касцёла. Але біскупам ўсё адно будзе лічыцца юрыдычны біскуп. Так. І таксама гэты кардынал. Часцей за ўсё, конечно, кардыналы біскупы, гэта кардыналы альбо прэфекты нейкіх дыкастэрый рымскіх курый, альбо біскупы нейкіх вялікіх дыяцэзій. І калі ўжо станецца, што выберуць некага дзеканам, то думаю, што это пытанне вырашыцца. Ясна. Фактычна ў дыяцэзіях іх і так даволі мала бачыць уже, калі па шчырасці. Так. Ясна. Хаця абавязак рэзідэнцыі маюць, але это ўжо іншая справа, так? Так.
Кардыналы аказваюць дапамогу вярхоўнаму пантыфіку калегіяльнай дзейнасцю, асабліва на кансісторыях, на якіх яны збіраюцца па волі пантыфіка і пад яго старшынствам. Так, кансісторыі бываюць звычайнымі і надзвычайнымі. Зараз пра гэта, што такое звычайна і надзвычайна. Хто склікаецца на звычайную кансісторыю? На звычайную кансісторыю склікаюцца ўсе кардыналы, па меншай меры тыя, якія прысутнічаюць у Рыме. Для чаго? Для кансультацый над асобамі важнымі пытаннямі, якія, аднак, здараюцца даволі часта, або для здзяйснення некаторых больш урачыстых актаў. Такім чынам, кансісторыя гэта не толькі выбар папы, як гэтым уяўляем, але гэта, калі можна так сказаць, сінод кардыналаў. Ну, калі груба. Вельмі груба. Так. Вось, ну, па-першае, можа, трошкі папраўлю, перапрашаю, вось, кансісторыя – это не выбар папы. Выбар папы – это канклаў. Выбар папы – это канклаў, это не кансісторыя. Так. Кансісторыя – гэта тое месца, дзе папа звычайна абвяшчае імя кардыналаў. Так, на кансісторыі. Або, напрыклад, абвяшчае аб сваім зыходзе з пасады святога Петра, які правіў Бенедыкт XVI. Але выбар папы – это канклаў. Трошки інше. Треба будзе падвышыць кананічнае права. Я думаю, вам это, скажем так, можна прабачыць. Ёсць звычайныя кансісторыі. Ёсць надзвычайныя. Надзвычайныя калі склікаюцца? Надзвычайную кансісторыю, якая праводзіцца тады, калі для гэтага прымушаюць асобыя патрэбы касцёла або для разгледжання асабліва важных пытанняў, склікаюцца ўсе кардыналы. З усяго свету. Так. А колькі ў свеце прыкладна кардыналаў? Колькасць кардыналаў зноў-такі апісвае апостольская канстытуцыя Універсі Домініцы Грэгіс і гаворыць так, што павінна быць 120 кардыналаў-выбаршчыкаў. А што такое кардыналы-выбаршчыкі? Это кардыналы, якія не дасягнулі 80-гадовага ўзросту. Поэтому раз на нейкі час, раз на некалькі гадоў, понятно, што заўсёды нельга захаваць ту лічбу 120. Некаму прыходзіць узрост 80 гадоў, нехта памірае, так, нехта пасля... Таму папа раз на некалькі гадоў прызначае новых кардыналаў, ну, калі 10, 12, 15, вось так вот. Ну, калі ўжо лічба кардыналаў змяншаецца, вось, альбо яны пераступаюць 80-гадовую мяжу, вось тады ўжо адбываецца абвяшчэнне імен новых кардыналаў. Але сёння кардыналаў у свеце больш за 220, мне здаецца. Але ты, якія выбаршчыкі мяне з'яўляюцца, іх, у прынцыпе, можа быць, колькі святому айцу трэба. Колькі ўжо ёсць, так. Часта бывае так, напрыклад, што папа прызначае кардыналам чалавека, які дасягнуў 80-гадовага ўзросту. Напрыклад, з нашым кардыналам так было. Ну так. То есть ён 1914 года нараджэння, прызначаны кардыналам у 94-м, то есть якраз на сваё 80-годдзе. Вельмі часта людзі так ставяцца да гэтага падазрона троху. Некаторыя кажуць, каб не абралі папам. Ну, канешне, гэта людзі розныя гавораць. Так, гаварыць можна вельмі рознае, але не ў тым справа. Просто, вельмі часта, напрыклад, як думаю, у справе з нашым кардыналам, папа просто прызнаў яго, асаблівыя заслугі для касцёла. І ў савецкія часы пераслед, які ён выцерпеў, таму... Тут вынікае лагічнае пытанне. Вось сакраментальнай улады біскупа пазбавіць ніхто не можа, бо яна пячатка незмывальная і ў вечнасці будзе. А ці можна пазбавіць чалавека звання кардынала? Можна кардынальскай годнасці. Конечно, это намного, скажем так, прасцей робіцца, чым пазбавіць чалавека біскупскай годнасці ў сэнсе, каб яму забараніць выконваць біскупскае служэнне, скажем. Ну, в сэнсе, сакраментальная духовная улада застаецца, але мітру носіць не можа, дыяцэзіі не мае. Так. Ясна. Понятно, што некаторыя сітуацыі здараюцца. Астатняе было там, што аднаго кардынала пазбавілі і кардынальскай годнасці, і пасля было выдаленне з духоўнага стану. Ёсць такое пакаранне за асабліва цяжкае. Але не з сану. Не, з духовны стан. Не важна, ці ты быў прэзбітарам, ці прэзбітарам, ці біскупам, ці дыяканам, у любым выпадку кара выдалення, выдаляе з таго стану, якім знаходзішся. Але ты не губляеш уладу, ты можаш... Сакраментальную уладу не. Не, ясна. Сакраментальную, толькі ты не можаш выконваць свае функцыі. Груба кажучы, калі ўжо так упрасціць для народа, ты губляеш доступ да ўсіх пераваг, такіх... Ты не можаш імшу цэлебраваць, не можаш спавядаць, не можаш намашчаць. Хаця... Это называется забароненым служэнне ў праваслаўных. Падобная сітуацыя, толькі у нас ёсць розніца, альбо забароненае служэнне можа быць пакаранне суспенса, напрыклад, аль можа быць поўнасцю выдаленне з духоўнага стану, то есть чалавек становіцца свецкім, поўнасцю свецкім. Але ў крытычнай сітуацыі? Адзінае, што у небяспецы смерці ён можа ўдзяліць сакрамент споведзі некаму. Калі нехта будзе паміраць, ён ідзе,
але як уже свецкі чалавек можа бачыць, нехта памірае, у гэтай сітуацыі ён можа удзяліць усё. А імшу не? Не. Нават калі на нейкім острове, дзе няма людзей? Не. Іншымі пасвячэнне таксама не? Абсалютна. Іншымі словамі, канешне, імша будзе сапраўдная. Але недастойная. Вось гэта ўся, як бы, прыгажосць, не прыгажосць. То есть сакрамент пасвячэнне не змываецца. Ну, канешне. Да, таксама, нават калі біскуп адыходзіць з касцёла, напрыклад, да, то есть яны не могуць удзяляць, напрыклад, то, што было з лефебрыстамі, так? Так. То есть, адышоў біскуп, да, ён без згоды апостальскай сталіцы удзяліў сакраменту пасвячэння іншым, уступленні біскупа, так, папаў у пакаранне экскамунікай, гэтак далей, але тым не менш, і ён сапраўдны біскуп, і тыя біскупы сапраўдны, хаця і ў пакараннях. І цела і кроў сапраўдная. І цела і кроў сапраўдная. Ну, фактычна так схізма і фарміруецца. Так, поэтому пры схізме, калі дыходзяць біскупы, тады з'яўляецца такая праблема, што біскупы могуць удзяляць сакраменту пасвячэння, эта справа трывае. Бо калі адыходзіць прэзбітар памірае, і ўсё. Ну так. І справа заканчваецца. Там ужо няма ні сакраменту пасвячэння, Еўхарыстыі нічога няма. Калі адыходзіць біскуп, сукцэсія трывае. Да. І біскуп удзяляе сакрамент пасвячэння. Схізма можа пашырацца. І яна пашыраецца, ідзе, і ўжо больш нічого не буду казаць. Ну так, не будзем. Да? Цікава, але кардынальскай годнасці пазбавіць проста. То, што зусім проста, понятно, што некага пазбавіць кардынальскай годнасці павінна быць прычына. Ну, вядома. Фармальна папа, канешне, можа пазбавіць, але это з чалавекам так не паступаюць па-людску, калі ён добра, учціва працуе. Понятно, што пазбаўляць кардынальскай годнасці за нейкія праступкі, злоўжыванні вельмі моцныя, пра якіх, можа, часам мы не ведаем, можа, лепей не ведаць. Але тым не менш, ёсць цяпер кардыналы, які пазбаўлены такой годнасці. Ёсць, што зробіш, ёсць. Вось, да? Так, мы абмеркавалі надзвычайную кансісторыю. Да, то есть звычайную збіраюцца, тыя, які ёсць у Рыме, у гэтым паменшы. То есть фармальна, можа, запрашаецца ўсе, але той, хто у сваіх дыяцэзіях сядзяць у ўсім свеце, могуць сказаць, там няма часу, і я цяпер не ў Рыме, і гэтак далей, то нічого не... Але калі надзвычайная кансісторыя, кардыналы павінны пакінуць свае справы і прыехаць у Рым. Калі яны гэтага не робяць, то гэта ўжо непаслушэнства. Фактычна. Фактычна, да. Пытанне, чаму, перапрашаю, можа быць чалавек хворы? Не, я маю на ўвазе, калі ўсё добра, а ён не едзе, то гэта ўжо недапушчальна. Там павінны быць усе. Так. Калі не надзвычайныя кансісторыі часта бываюць? Не. То нейкія сапраўды паважныя павінны быць справы, то есть поэтому, не? Айцам кардыналам, якія ўзначальваюць дыкастэрыі і рымскія пастаянныя установы рымскай курыі, якім спаўняецца 75 гадоў, прапаноўваецца падаць прашэнне аб адстаўцы рымскаму пантыфіку, які, разгледзеўшы ўсе абставіны, прымае сваё рашэнне. Ці можна гэта перакласці так, што пасля 75 гадоў фактычна людзі, якія займаюць пасады кіраўнікоў дыкастэрый, яны іх вызваляюць? Часцей за ўсё так. Канешне, кожная сітуацыя разглядаецца па-асобку, можа камусьці там працягнуць год-два служэння. Але тут напісана дужа прыгожа, прапаноўваецца. Так, не, прапаноўваецца. Калі ён не хоча, то... гэта, напэўна, фантастычныя сітуацыі. Я думаю, што ўсё ж такі кардыналы 75 гадоў пішуць. Дыпламатычна прапаноўваецца. Ясна. Сутнасць мы разумеем, што пажадана ўжо вызваляць пасаду 75 гадоў, калі папа не палічыць інакш. Папрасіць прашэння аб адстаўцы. Папа можа там у яшчык пакласці, груба кажучы, пачакаць пару месяцаў, можа годзік-два, і пасля задаволіць просьбу. Тут ужо бывае вельмі. Але кардынальскую годнасць ён не прыбірае. Кардынальскую годнасць не, кардыналам застаецца да канца. І ўсе кардынальскія прывілеі, якія маюць, то есть, канешне, гэта ў кардынала застаецца. Кардынал-дзекан з'яўляецца кампетэнтным пасвяціць у біскупы новаабранага рымскага пантыфіка, калі той яшчэ біскупам не з'яўляецца. Мы пра гэта казалі. Так. Калі дзекан мае перашкоду, не можа гэта зрабіць па нейкіх прычынах, гэта робіць субдзекан, а калі перашкоду мае і субдзекан, тады старэйшы з кардыналаў біскупаў менавіта по прамоцыі кардынальскай. А старэйшы той, хто знаходзіцца болей за ўсіх у годнасці кардынальскай. То есть не ўзростам старэйшы менавіта. Поэтому кажу, тут
лічыцца кардынальская годнасць менавіта. Ну тут тады прыгадваецца гэта імпектора якраз такі абвяшчэнне. Так, калі такое было. Ну, зноў-такі, па-першае, прадставіць ту сітуацыю, што некага выберуць, хто не мае біскупскага пасвячэння, можа і магчыма. Але кананічнае права тым і цікавае, што як любое права яно разглядае ўсе сітуацыі. Але пасля гэта, што яшчэ пры гэтым дзекан мае перашкоду, каб яго... І суб'ект. Это занадта много ўсяго. Это толькі апакаліпсіс нейкі. Так, здарыцца, каб это самае, да? Каб такое... Але, зноў-такі, такая сітуацыя магчыма. Кардынал протадыякан, мы таксама ўжо вспомнілі аб ім сёння, ён абвяшчае народу імя новаабранага вярхоўнага пантыфіка, таксама ускладае паліі на мітрапалітаў або перадае іх у яго прадстаўнікам, замяшчаючы рымскага пантыфіка. Што тычыць паліі ў адносін да мітрапалітаў, это папа Францішак ўжо ад некалькі гадоў ужо не адбываецца гэта цырымонія ў урачыстай святых апосталаў Петра і Паўла у Ватыкане, толькі часцей за ўсё ўжо на месцах. Прашу прабачэння, але паліі гэта у нас... Гэта сімвал, сімвал улады мітрапаліта. Заўсёды мітрапаліт, напрыклад, ва ўрачыстых літургіях, то есть зверху ад арнату ёсць такая палій, спецыяльная такая лента, стужка. Я падобная такая да пастарала чымсьці. Чымсьці такая тут, праз галаву адзяецца, трошкі наперад трохі. Трэба на Марыі зрабіць перадачу па літургічным адзенні, хаця на радыё гэта цяжка. На тэлебачанні хіба што зайцам Александром Уласам. Так, гэта будзе трошкі прасцей, але тым не менш. Гэта робіць протадыякан. Палі сімвал ад мітрапалітаў, і многа стагоддзяў менавіта на плошчы святога Петра, ва ўрачыстай святых апосталаў Петра і Паўла, гэты палі апранаўся новапрызначаным мітрапалітам за астатні год. Вось некаторыя нават, як наш арцыбіскуп, 2 разы атрымоўваў палі. Як мітрапаліт у Маскве. На плошчы святога Петра? Так, як мітрапаліт у Маскве, як мітрапаліт у Мінску. Бо як змяняеш кафедру мітрапаліта, то зноў трэба новы палі атрымаць. Але гэта складана тэхнічна, трэба ў Рым паехаць. Але як прыгожа. Але прыгожа, вось таму. А папа Францішак не практыкуе такога? Не, так тут ужо больш на месцах гэта робіцца. Вось, каб народ таксама на месцы убачыў, што маюць мітрапаліта. Таксама ёсць свае... Таксама сэнс ёсць, канечне. Так, свае. Вось. На кардынала ускладзены абавязак старанна супрацоўнічаць з рымскім пантыфікам, пра гэта ўжо казалі. Лагічна. Таму кардыналы, якія займаюць якую-небудзь пасаду ў курыі і не з'яўляюцца дыцэзіяльнымі біскупамі, павінны пражываць у Рыме. Лагічна таксама. Так. Кардыналы, якія маюць апеку над якой-небудзь дыяцэзію ў якасці дыцэзіяльнага біскупа, павінны прыбыць у Рым заўсёды, калі іх пакліча рымскі пантыфік. Так, ясна. Ясна, да. Понятно, хто не з'яўляецца дыцэзіяльным біскупам у Рыме павінны жыць, хто з'яўляецца, то павінны прыехаць. Тытулярныя біскупы, якія маюць годнасць кардынала, жывуць у Рыме. Так. Ясна. Тут яшчэ пытанне з біскупамі, якія, так званы, эмерітус, біскупамі ганаровымі. Пра гэта пагутарым пазней, калі біскупа будзем разбіраць. Так, бо, напрыклад, ён таксама з'яўляецца біскупам, менавіта ганаровым біскупам нейкай дыяцэзіі, тытулярныя біскупы. А ганаровы ад тытулярнага адрозніваецца? Таму што ганаровы біскуп – это біскуп, які пайшоў, напрыклад, на пенсію, закончыў сваё кіраванне дыяцэзіі. У нас, здаецца, ёсць у пінскай дыяцэзіі ганаровы біскуп. Не, пакуль няма. Няма? Быў кардынал, кардынал. Значит, быў кардынал. Так, у нас цяпер няма. Пакуль у нас все біскупы дзейсныя. Дзякуй. Тады, як біскуп пойдзе на пенсію, спомніце 75 гадоў, папа прыме адстаўку, тады будзе ганаровы біскуп, перапрашаю, біскуп Віцебскі, біскуп Владислав Блін. Бачыце? Ганаровы біскуп Віцебскі. Значит, я не памыліўся, просто пераблытаў поўнач з поўднем. Так. Ясна, цікава вельмі. Цікава. І яны таксама павінны пражываць у Рыме? Калі кардыналы... Не павінны. Не павінны. Як ужо біскупы ганаровы не павінны пражываць у Рыме. Кардыналы, тытулам якіх быў прызначаны касцёл у прыгарадзе або ў самім Рыме, пасля таго, як уступяць у валоданне ім, павінны садзейнічаць дабру гэтых дыяцэзій і касцёлаў парадай і апекай. Фактычна яны не вызваляюцца ад сваіх біскупскіх пасад. Аднак пры гэтым яны не маюць ніякай улады кіравання ў адносінах да гэтых касцёлаў і ніякім чынам не павінны ўмешвацца ў тое, што датычыць кіравання маёмасці, дысцыпліны і служэння гэтых касцёлаў. Цікава. То есть гэта такое канонне трошкі, бо я быў у Італіі, калі вучыўся, каля Венецыі такая
такі гарадок Лідо-Д'єзало. І таксама быў некалі сталіцай дыяцэзіі старажытнай. Ну і як я там быў, то тытул гэтай дыяцэзіі насіў, тады ён быў арцыбіскуп нунцый у Францыі. Вось, паразоў прыязджаў, зноў такі, як гаворыць канон, павінен атачаць парады і апекай. Прыехаў, гожанька памаліўся, пабежмаваў, паехаў дамоў у сваю Францыю. Да, то есть... гэтыя два каноны такі трошкі амбівалентныя. З аднаго боку ён апякае, а з іншага боку не мае там улады. Не мае улады. То есть, поэтому такое чыста дэкаратыўна. Напэўна, для жыхароў Лідо-Д'єзало файна, што ў іх ёсць нібы свой біскуп такой, значыць, хоць тытулярны, але некалі і горад быў дыяцэзіі. Я думаю, што кожнаму каб у нашай нейкай, можа, гарадзішку, вёсачцы была б... гэта вельмі важна ў душпастарскім аспекце. Так. Сталіца дыяцэзіі, калі бы ты біскуп прыехаў, ўсім было б, напэўна, прыемна і ўсё было б добра. Вось, поэтому такія вот справы даволі цікавыя, якія датычаць кардыналаў. Таксама кардыналы, якія жывуць па-за Рымам, у тым, што датычыць іх асобы, выключаецца з улады кіравання біскупа той дыяцэзіі, які яны жывуць. Можа быць такая сітуацыя, што кардынал розныя справы можа выконваць, але ўжо над ім няма ўлады біскупа дыяцэзіі. То есть яны у гэтых справах кардынал заўсёды непасрэдна падначальваецца толькі святому айцу. Толькі святому айцу. Так? І далей, што яшчэ можа на што варта звярнуць увагу, калі апостальскі пасад аказваецца вакантным, то калегія кардыналаў карыстаецца толькі той улады, якой надзяляе спецыяльнае права. То есть на сённяшні дзень это апостальская канстытуцыя універсітэта Домініцы Грэгіс. Понятно? То, што мы казалі, ніякіх спецыяльных спраў кардыналы не павінны рабіць. Так. Ці разабралі мы кардыналаў цалкам? З большага так. Я думаю, што пытанні заўсёды могуць заставацца яшчэ, але так з большага то, што хацеў, то сёння сказалі. Паважаныя слухачы, калі вы маеце любыя пытанні па кананічным праве, такія абстрактныя, то, калі ласка, пішыце нам, хаця можаце і канкрэтныя дасылаць, па тых тэматыках, якія мы абмяркоўваем, па, можа, ранейшых праграмах, можа, з'явіцца нейкае пытанне такое, якое у нас яшчэ не было разабранае ў студыі. Мы, так сказаць, чакаем, хочам ад вас зваротнай сувязі. Дзякуй вялікі за ўвагу. Ксёндз Дмітрый, благаславіце нашых слухачоў, калі ласка. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Отца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і пазастанецца з вамі назаўсёды. Амэн. Дзякуй. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом